звикли зоркий бляск, свідчать, що іде король, Бог любові збавить світ. Дня Божає роство, ушануй цара царов. Світлом для світу єсть, Бог чоловік, любові цуд. Слово тілом сталося, Йон світлом для світу єсть, Бог чоловік, любові цуд. Родиться той, хто жобив, пред яким створений світ. Родиться кам'янистий криж, з путем смерті вирвать нас. Сын людський, он Божий син, ушануй цара царов. Слово тілом сталося, Йон світлом для світу єсть, Бог чоловік, любові цуд. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. Христос народився, славім Його. Гэтую святую мшу я ахвярую за всю нашу парафію, каб Христос сапраўды нарадзіўся і пасяліўся ў нашых сэрцах, каб гэтая упэўненасць у тым, што Бог прыйшоў у нашае жыццё, дапамагала нам перадолеваць усе цяжкасці, усе выпрабаванні. Каб наш удзел у гэтай святой мшы быў годны, перапросім Бога за нашыя грахі. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешили думкою, словом, чинком и занедбанням. Тому прошу найсвятішу, завсюди Пану Марію, усіх ангелів і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами.
Молимся. Боже, Ты дзівосным чынам стварыў чалавека і яшчэ больш дзівосна аднавіў яго годнасць. Дай нам удзел у боскасці Твайго Сына, які прыняў нашу чалавечую натуру, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Чытанне кнігі прарока Ісаі. Якія прыгожыя на гарах ногі пасланца, які абвяшчае мір, які нясе радасць і абвяшчае збаўленне, які кажа Сіёну: «Валадарыць Бог твой». Голас вартаўнікоў тваіх, яны ўзнялі голас, усе разам усклікаюць, бо ўласнымі вачыма бачаць, што Пан вяртаецца на Сіён. Трыумфуйце, усклікайце разам, разваліны Єрузаліма, бо суцешыў Пан народ свой, адкупіў Єрузалем. Пан адкрыў святое плячо сваё перад вачымі ўсіх народаў і ўбачыць усе межы зямлі збаўлення Бога нашага. Гэта Слова Божае. Убачили усе збавление Бога нашего. Убачили усе збавление Бога нашего. Спявайте Пану новую песню, бо Он учинил чуды. Яму допомогла Яго правица и Яго святое плячо. Убачили усе збавление Бога нашего. Показал Пан свое збавление, перед вачима народов объявив свою справедливость, успомнив про свою верность и милосердность для дому Израиля. Убачили усе збавление Бога нашего. Убачили все межи земли збавление Бога нашего. Ускликай Пану вся земля, радуйтесь, спявайте и играйте. Убачили усе збавление Бога нашего. Грайте Пану на гуслях и на арфе, под гучание трубов и рога. Радостно вскликайте перед Паном и валадаром. Убачили усе збавление Бога нашего. Чытання паслання да габрэяў. Шмат разоў і па-рознаму прамаўляў калісьці Бог да айцоў нашых праз прарокаў. У гэтыя апошнія дні прамовіў да нас праз Сына, якога ўстанавіў спадкаемцам усяго, праз яго і стварыў сусвет. Ён, будучы адлюстраваннем ягонай славы і вобразам ягонай сутнасці,
і, падтрымліваючы ўсё словам моцы сваёй, здзейсніў ачышчэнне ад грахоў, сеў праваруч велічы на вышынях і стаў настолькі вышэйшым за анёлаў, наколькі больш слаўнае, чым яны, атрымаў спадчыну імя. Калі і каму ён з анёлаў ён сказаў: «Ты сын мой, я сёння нарадзіў цябе», і яшчэ: «Я буду яму айцом, а ён будзе мне сынам». Калі ж зноў увядзе першароднага ў свет, скажа: «Няхай паклоняцца яму усе анёлы Божыя». Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Зазяў над нами святы день, идите, народы, поклонитеся Пану. Бо вялікае святло сышло сёння на зямлю. Аллилуйя, Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. На початку було Слово, і Слово було у Бога, і Богом було Слово. Яно було у Бога спрадвеку. Усё праз Яго сталося, і без Яго нічога не сталося з таго, што сталося. У ім было жыццё, і жыццё было святлом людзей, а святло свеціць у цемры, і цемра не агарнула яго. Было святло праўдзівае, якое асвятляе кожнага чалавека, які прыходзіць на свет. У свеце было, і свет праз яго стаўся, і свет не пазнаў яго. Прыйшло да свайго, і свае яго не прынялі. А тым, хто прыняў яго, дало уладу стаць Божымі дзецьмі, тым, хто верыць у імя ягонае, хто не ад крыві, не ад жадання цела, не ад жадання мужа, але ад Бога нарадзіўся. Слово сталося целом і пасялілася між намі. І бачылі мы славу ягоную, славу, якую мае ад Айца адзінародны, поўны ласкі і праўды. Гэта слово Пана. Дорогие браты и сестры, на гэтае свята Божага нараджэння наш арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич скіраваў до нас пастырскі ліст. Таксама, як ужо ведаеце, учора ён вярнуўся ў Беларусь, удалося, атрымалася, і для нашай радасці, таксама радасці ўсей нашай беларускіх католікаў, ужо учора ўзначаліў таксама святую мшу. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич, Езус стукае ў дзверы нашых сэрцаў, адчынім яму пастырскае пасланне на Божае нараджэнне 2020 года. Глыбокапаважаныя святары, кансакраваныя асобы, браты і сёстры, людзі добрай волі. Сардэчна вітаю ўсіх вас і віншую з радасным і збаўчым святам нараджэння Хрыста. Евангелие вядзе нас у Бэтлеем, у месца нараджэння доўгачаканага збаўцы свету. Рымскі імператор Аўгуст выдаў загад правесці перапіс насельніцтва. Мы добра ведаем, што гэта такое. Час ад часу у нас таксама адбываецца перапіс. Апошні раз такая падзея мела месца ў 2019 годзе. Паводле загаду імператара, жыхары Рымскай імперыі павінны былі
запісацца ў месцы свайго паходжання. Абраннік Марыі Юзеф паходзіў з каралеўскага роду Давіда, і таму запіс павінен быў адбыцца ў каралеўскім горадзе Бэтлеем. Марыя была цяжарнай і чакала нараджэння збаўцы. Так сталося, што час нараджэння супаў з прыбыццём Марыі і Юзефа ў Бэтлеем на перапіс. Трэба было знайсці месца, дзе Марыя магла прадзіць. Юзеф шукае, ён стукае ў дзверы розных дамоў і заездаў. Хоць жыхары Блізкага ўсходу адзначаюцца гасціннасцю, тым не менш ніхто не хацеў прыняць у свой дом цяжарную Марыю. У заездзе не было месца, як чытаем у Евангелі паводле Лукі. Марыя з Юзефам перажываюць халодную ноч не толькі з фізычнага пункту гледжання, бо сапраўды ў гэты час на святой зямлі халодна. Яшчэ больш амаральны холад павіваў сэрцаў абыякавых людзей, якія не хацелі прыняць іх у свае дамы. У тую халодную ноч знайшлося толькі адно цёплае месца ў Бэтлееме, сярод хатніх жывёл. Сапраўды, гэта была вялікая таямніца. Не чалавек, якога збавіць прыйшоў Езус, але жывёлы першымі яго ўбачылі і прынялі. Часам кажуць, што чалавек можа быць жорсткім, але рэчаіснасць такая, што мы можам быць горшымі за жывёл, робячы сабе і адзін аднаму тое, чаго нават жывёлы не робяць. Нездарма лацінская прыказка кажа «homo homini lupus est» – «чалавек чалавеку воўк». Яшчэ прарок Ісая казаў, што воў і асёл ведаюць свайго гаспадара, але Ізраіль не пазнаў прыйсця Бога ў гэты свет. Святы апостал Ян вельмі суровымі словамі сцвярджае гэтую праўду, а менавіта, што збаўца прыйшоў да сваіх, але яны яго не прынялі. У бэтлеемскую ноч раздаўся стук, які разбудзіў увесь свет, бо нарадзіўся збаўца. Гэтым стукам быў голас анёла, які абвясціў нараджэнне збаўцы і спеў анельскіх хораў, якія праслаўлялі Бога. Адначасова з радасцю гэтай благаслаўлёнай бэтлеемскай ночы трэба адзначыць і яе трагедыю. Яна ў тым, што жывёлы прынялі збаўцу і сагрэлі яго, але выбраны народ не прыняў. Тым не менш, нягледзячы на гэта, у той халоднай цемры зазяла святло і цяпло Божай любові. Вельмі добра аб гэтым кажа прарок Ісая. Народ, які сядзеў у цемры, убачыў святло вялікае над жыхарамі краіны смяротнага ценю, зазяла святло. Таямніца богаўцелаўлення вядзе нас да праўды аб тым, што Бог у сваёй пакоры прыйшоў у гэты свет. Ён схіліўся вельмі нізка, каб з вышыні светлага неба прыйсці ў наш разбураны ненавісцю, несправядлівасцю, узброенымі канфліктамі, гвалтам і іншымі паталогіямі цемры халодны свет. Калі Бог схіляецца, то схіляецца вельмі нізка, бо нараджаецца не ў палацы, а ў яслях. Гэтым самым Бог сваёй пакораю перамагае ганарлівасць злога духа. Каб знайсці яго ў гэтую лёсавызначальную ноч Божага нараджэння, таксама неабходна нахіліцца. Гэтае схіленне Бога добра ілюструе сама тапаграфія Бэтлеема і яго ваколіц. Гарады святой зямлі пабудаваны на вяршынах пагоркаў, там, дзе скалістая парода. Так робіцца з мэтай пакінуць ураджайныя даліны для сельскай гаспадаркі. Бэтлеем узвышаўся над пашамі, якія акружалі яго. Вуліцы Бэтлеема былі стромнымі і збудаванымі ў форме ярусаў. Такім чынам, задняя частка будынкаў крута апускалася ўніз і выкарыстоўваўся як склад і месца для жывёлы. У халодную цёмную ноч Божага нараджэння такое месца прытуліла Марыю з Юзефам, каб у ім нарадзіўся збаўца свету. Бог схіліўся над сваім народам, каб нарадзіцца сярод жывёл і сельскагаспадарчых прыладаў у халоднай пячоры.
Нават у наш час, калі мы наведваем Бэтлеем і хочам убачыць месца прыйсця збаўцы ў наш свет у базыліцы Божага нараджэння, то найперш трэба прайсці ў яе праз так званыя дзверы пакоры. У даўнія часы ў мэтах бяспекі яны былі пабудаваны вельмі нізкімі. Трэба моцна схіліцца, каб увайсці ў святыню. Само ж месца нараджэння Езуса знаходзіцца на другім канцы базілікі пад алтаром. Тут зноў неабходна моцна нахіліцца. Праз нізкія вузкія дзверы па стромнай вузкай лесвіцы чалавек уваходзіць у пячэру нараджэння, каб дакрануцца да месца нараджэння Езуса, дзе знаходзіцца надпіс «Тут слова сталася целам». Трэба стаць на калені і моцна сагнуцца. Наш Бог схіляецца, каб прыйсці да нас. Каб знайсці яго і быць з ім, мы таксама павінны схіліцца. Бог не ўспрымае ганарлівасці, бо яна дэмаралізуе чалавека. Бог прыходзіць, каб пакорай перамагчы ганарлівасць. Цемра не можа перамагчы цемру. Толькі святло ў сілах зрабіць гэта. Ненавісць не можа перамагчы ненавісць. Гэта пад сілу толькі любові. Ганарлівасць не можа перамагчы ганарлівасць. Толькі пакора ў стане гэта ўчыніць. Менавіта таму Бог прыходзіць у гэты свет у атмасферы пакоры. Бог мог прыйсці ў наш свет з нябёсаў, як маланка, і ашаламіць нас. Замест гэтага ён прыйшоў у пакоры. Ціха, не гвалтоўна, без пагрозы, як немаўля. Такім незвычайным спосабам ён і сёння звяртаецца да нас. Шукае нас з такой самай пакорай, як зрабіў гэта 2000 гадоў таму у таямніцы ўцелаўлення. Зноў у наш час, ужо у 21 стагоддзі ён стукаецца ў нашыя сэрцы. Езус кажа: «Вось, стаю каля дзвярэй і стукаю. Калі хто пачуе мой голас і адчыніць дзверы, я ўвайду да яго і буду вячэраць з ім, а ён са мною». Ці мы спяшаемся іх адчыніць? Ці нам адрасаваныя словы старажытнай амерыканскай рэлігійнай песні «Бог стукаецца ў твае дзверы, а ты чаму не адчыняеш?» Калі завяршыцца наша зямная гісторыя, будуць напісаны апошнія кнігі, то адзін з самых сумных сказаў будзе наступны: «У доме чалавечага сэрца не было месца для Езуса». На жаль, так часта ёсць у нашым жыцці. І таму вельмі дзіўна і сумна, што Бог проста не пасуе сучаснаму свету і не ўпісваецца ў яго. Ён не адпавядае нашаму парадку дня, нашым графікам, нашым прыярытэтам. Святы апостол Ян кажа, што Бог прыйшоў да сваіх, але свае яго не прынялі, а тыя, хто яго прыняў, сталі дзецьмі Божымі. Ці можа быць большая трагедыя, чым адмова ад гэтага дару, дзякуючы якому мы становімся дзецьмі Божымі? Таму сапраўды, самы сумны сказ, які напісала чалавецтва, гэта тое, што на свеце няма месца для Бога. А што з намі? Ці ёсць месца Езуса ў дамах нашых сэрцаў? Калі ёсць, то атрымаем ад яго яшчэ шмат дароў. Услухаемся добра. Ці чуем у нашай духоўнай начы стук у дзверы нашых сэрцаў? Гэта Езус. Ці адказваем на яго і ці спяшаемся адчыніць іх яму? Штогод выбіраецца слова года. Сёлета ў часы пандэміі каранавірусу лідарам стала англійскае слова «локдаун», што азначае каранцін, а менавіта ізаляцыю. Яна патрэбная, каб вылечыцца і захаваць фізычнае здароўе. Аднак у той жа час мы не можам ізалявацца ад Хрыста і яго Евангелія. Таму нам нельга дапусціць духоўнага каранціну, як гэта азначае ізаляцыя ад Хрыста, які праз служэнне Касцёла нараджаецца ў нашых сэрцах.
мы павінны зрабіць месца для Езуса, Ён прыходзіць у святым пісанні, Еўхарыстыі і іншых сакраментах і стукае, нізка схіляецца і просіць нас дазволіць Яму ўвайсці у найбольш амаральныя месцы гэтага свету і нашага жыцця. Што не дазваляе Яму ўвайсці ў яго? Што перашкаджае распазнаць Езуса і шырока адчыніць Яму дзверы? Сёння мы павінны даць адказ на гэтыя і падобныя пытанні. А калі мы падчас адвенту ўжо адчынілі Яму дзверы нашых сэрцаў, то праславім Яго і папросім дапамагчы іх адчыніць яшчэ шырэй. А можа, мы не далі Яму на лепшае месца, магчыма, прагналі з канапы на падлогу, бо з'яўляемся аморфнымі і самалюбнымі хрысціянамі. Дамо Яму месца ў нашых душах, каб быць дзецьмі Божымі. Калі мы прымаем гэты дар нараджэння Божага Сына і дамо Яму больш месца ў нашых сэрцах, то Ён пераменіць нас і праз нас гэты грэшны свет. Свята Божага нараджэння – гэта свята Божага дару быць дзецьмі Божымі, які мы атрымліваем ад пакорнага Бога. Ці ёсць Яму месца ў доме нашага сэрца? Ад гэтага адказу будзе залежаць наша сучаснасць і вечнасць. Езус стукае, адчынім Яму. Гэта вельмі важна цяпер у нашай бацькаўшчыне Беларусі, якая перажывае нябачны ў сваёй гісторыі грамадска-палітычны крызіс, які працягваецца ўжо 5 месяцаў. Сярод шматлікіх адказаў, якія прапануюць палітыкі, эканамісты і грамадскія дзеячы, неабходна звярнуць увагу на тое, што галоўнай прычынай крызіса з'яўляецца адсутнасць у нашых сэрцах Езуса з Яго законам любіць Бога і бліжняга, прабачаць нават сваім ворагам, быць справядлівымі. Мы павінны будаваць нашу бацькаўшчыну як цывілізацыю жыцця і любові. Не зможам зрабіць гэта ненавісцю і гвалтам, але ўзаемнай любоўю, бо не можам злоўжываць самі сабой. Дарагія браты і сёстры, віншую вас са святам нараджэння Хрыста. Віншую сваіх адзінаверцаў, каталікоў і іншых хрысціянаў, якія сёння адзначаюць яго. Віншую братоў і сясцёр праваслаўных, якія праз 2 тыдні будуць перажываць радасць праўды Бога ўціваўлення. Віншую ўсіх людзей добрай волі. Дамо месца Езусу, каб Ён сваёй ласкай нарадзіўся ў нашых сэрцах, каб яны сталі Бэтлеемам 21 стагоддзя, а мы людзьмі Божымі, якімі Ён апякуецца і бароніць ад эпідэміі як фізычнага, так і грахоўных вірусаў, каб наша бацькаўшчына нанова стала краінай міру, узаемнай любові і узаемапавагі. Радасных, поўных ласкі і супакою навароджанага збаўцы святаў нараджэння Хрыста і шчаслівага Новага года. Давяраючы вас апецы Марыі, якая нарадзіла свету збаўцу, дзялюся традыцыйнай аплаткай і свае зычэнні умацоўваю благаслаўленнем у імя Отца і Сына і Духа Святога. Аман. Падпісаў арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич, мітрапаліт Мінска-Магілёўскі. Мінск, Сакулка, 8 снежня 2020 года ва ўрачыстасць беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Панны Марыі. Зараз паўстанем і вызнаем нашу веру. Сёння падчас словаў уцівавіўся ад Духа Святога на знак пашаны да гэтай вялікай таямніцы і праслаўлення Хрыста народжанага ўсе станем на калені. Веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, бачнага і неабачнага, Ісуса Христа, Сына Божага, адзінага, Серця народжанага, усімі векамі, Бога, святла ад святла,
Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносутного Отцу, з якого все сталося, і Он для нас людей, і для нашого збавлення зійшов з неба. Живаний так само за нас, при Понськім Пілаті. І на третій день воскрес, як написано. Судить живых и померов, Его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разу Мы вызнали нашу веру у прыйсця Езуса Христа, а цяпер узнясём да Бога Айца наши супольныя молитвы и просьбы. Молімся за ўсіх, хто належыць да супольнасці святого Касцёла, каб яны ахвотна слухалі Божае Слово і выконвалі яго. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за святого Айца Францішка, каб ён мог дзяліцца Божай радасцю і спакоем з людзьмі, якія знясілены грахом і несправядлівасцю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наш народ, каб ён дачакаўся пабудовы новых святыняў там, дзе яны найбольш патрэбныя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх новонараджоных дзяцей, каб у будучым іх жыццё прынесла добры плён. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сужэнства, які пагражае развод, каб народжаны Христос дапамог ім прыйсці да прымірэння і ўмацоўваў іх узаемную любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб гэты святочны час яшчэ больш паяднаў нас з Богам і нашымі бліжнімі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашего митрополита Тадеуша Кандрусевича, молимся за нашу батьківщину, Беларусь, за нашу парафію, каб Христос, на який народився, дав нам упевненості, сили переодолювати усі тяжкості і випробування. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Всемогутный Боже, выслухай молитвы Твоего Костела и учини, каб ён мог одарить усіх людей спокоем, який Твой Сын принес на землю. Праз Христа, Пана нашего. Что слышал
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Всемогутний Боже, у сьогоднішню урочистость прийми ласкаво ахвяру, яка нас досконало єднає з Тобою і з'являється виразом нашого служення для Твоєї слави. Праз Христа, Пана нашого. Пан з вами. Угору серце. Подякуємо Пану Богу нашому. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, усемагутны вечны Божа, бо праз таямніцу ўцелаўлення слова зазяла для вачэй нашай душы новае святло Тваёй хвалы, каб мы, пазнаючы Бога ў бачнай постасці, былі з ім узнесеныя да любові нябесных рэчаў. Таму неба і зямля з захапленнем спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоєї. Осанна на вершинах, благословлений той, хто приходить у ім'я хвала. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсную моцую Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім касцёлам, у першы дзень тыдня, у гэты найсвяцейшы дзень, калі благаслаўлёная Марыя у непарушным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, праз яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцую Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твайго нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Гэта вялікая таямніца веры. Обещаю смерть Твою, Пане Иисус, вызнаю Твое воскресение и чекаю Твоего прийстя в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў неба ў шэсць, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі. Найперш з найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, со святым Юзефом, яе абраннікам, со святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэушам, біскупам Юрыем, біскупам Александрам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адурваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Аминь. Сын Божий стаўся чалавекам, каб мы маглі стаць дзецьмі Божымі. Таму поўнай удзячнасці асмельваемся казаць: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди в владарство. Як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодня дай нам сегодня. Отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Baranku Boży, jaki bierzesz na sobie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży,
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные пакліканыя на вечеру ягоную. А не, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слово, і будзе аздароўлена.
Молимся. Просім Цябе, милосердны Божа, каб народжаны сёння збаўца свету, які учыніў нас Тваімі дзецьмі, даў нам таксама удзел у жыцці вечным, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Яшчэ раз віншую ўсіх вас са святам Божага нараджэння, занесці гэтую радасць, гэты супакой Божы, гэтую упэўненасць у тое, што Бог з намі да сваіх сем'яў, свае дамы. Таксама у нядзелю святой сям'і, прабачце, можа, не напісаў гэта і не было аб'яўлена у аб'явах у мінулую нядзелю. Тут шмат было падрыхтавання да святу, неяк хутка гэтыя святы ўсё адно за адным надышлі. Але о 10 гадзіне запрашаю ўсе сем'і, ўсе сужанствы, да аднаўлення сваіх сужанскіх абяцанняў, як гэта было ў мінулыя гады. На святой імшы о 10 гадзіне запрашаю, калі ласка, усе прыходзьце. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Схіліце галовы на благаслаўленне. Бог бясконца добры, праз уцелаўленне свайго Сына рассеяў цемраў гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэты найсвяцейшы дзень. Няхай ён адгоніць ад вас цемру грахоў і асветіць вашыя сэрцы святлом ласкі. Амен. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую новіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць вашыя сэрцы сваёю радасцю і ўчыніць вас вестунамі свайго Евангелія. Амен. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас дарамі свайго супакою і добрай волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Святы Арханёле Михайле, беражы нас супраць спакусаў. Амінь.